Травень 1936 года. Турма Сикава. Ва-банк 2. Або удару отказ. Вы ж разумееце, я зрабіў усё, што мог. Скажыце гэта Крамеру. Дзе вы былі? Чаму так доўга не з'яўляліся? Што за апеляцыя, каб вас халера? Нашу апеляцыю адхілілі, прысуд застаецца ў сіле. І гэта ўсё? Так, пан прэзідэнт. Мне што, гніць тут яшчэ 6 гадоў? Праз 2-3 гады будзе чарговая амністыя, вас вызваляць, пацярпіце трошкі. Ідзіце ў дупу са сваім цярпеннем, вы мусілі вызваліць мяне адсюль, каб вас шэрці задралі. На халеру я вас наймаў, я не вінаваты, а той паскуднік Вінта на волі. У турмах сядзяць невінаватыя, усе сапраўдныя злачынцы на волі. Я плачу вам грошы не за лекцыі па філасофіі. Дарэчы, пра грошы, вы мне вінны 965 злотых, без уліку выдаткаў. Дзе вы яго адкапалі? І гэта знакаміты адвакат-ратавальнік зняволеных. Ён больш не атрымае ні гроша. Цішэй, Крамер. Ну, калі вы так, то гэта наша апошняя сустрэча. Ах ты, ёлупень, стары, шкандзёхай адсюль. Ідзі да ліхаматары, курва, вучоная. Каб ты здох, каб цябе пранцы ели, чэрці смалою паілі. Падавіся маімі грашыма. Пусціце мяне, гадаўё, я не вінаваты. Вы не ведаеце, хто я. Эй, банкір, падыдзі да мяне на прагулцы. Хто гэта? Гэта Штыц. Я выходжу праз 2 дні. Колькі даш, каб апынуцца на волі праз 2 тыдні? Траціну таго, што ў мяне засталося. Палова таго, што маеш за мяжой. Звар'яцеў? За якой мяжой? Бывай, я памыліўся. Пачакай. Згодны, але толькі калі даставіш мяне ў адно месца. Якое? Цюрых. Спачатку мне трэба авансам 2000 даляраў. Даляраў? Чаму не 16 000 злотых? Толькі не злотыя. Якія гарантыі? А ніякіх. Добра, 1000, калі я выйду.
1000 на мяжы, а астатняе ў цюрыху. Бывай, я памыліўся. Пачакай. Але ж мне неяк трэба выпісаць банкаўскі чэк. Для гэтага ёсць сакратар. Які сакратар? Ставінскі. Ты да халеры многа ведаеш пра мяне. Таму што я вельмі разумны. Табе пашанцавала сустрэць мяне. Вы, банкіры, толькі пра грошы і ціўкаеце. Жонка пана Жвірскага да наглядчыка Твардзіевіча. Так, пан міністр, безумоўна. Так, вядома. Яна ўжо тут. Дзякуй, пан міністр. Найхутчэйшага вам выздараўлення. Якое прыгожае месца. Якая прыгожая пані. Я Ева Жвірска. Ведаю, ваш шаноўны муж толькі што паведаміў мне пра ваш візіт. Сядайце, калі ласка. А чым магу быць карысны? Па-першае, захавайце нашу размову ў сакрэце. Дык вось, Крамер. Густаў Крамер. Жулік, які абакраў уласны банк. Ці магу я быць шчырай з вамі? Без сумневу, пані, вядома. Але ўсё толькі паміж намі. Я не балбатлівы, пані. Праца ў мяне такая. Гэта даволі далікатная справа. Я і мой муж ананімныя сузаснавальнікі банка Крамера. Вядома, пра гэта не ўзгадвалі падчас следства. Карацей кажучы, Крамер вінен на многа тысяч злотых. Хацелася бы... Адабраць грошы ў Крамера. Вы незвычайна разумны, пан наглядчык. Мне трэба яго ўбачыць. Няма нічога супраць. Жадаеце, каб яго правялі ў пакой для спатканняў? Але я б хацела... Вядома, пані, я ўсё зразумеў. Выбачайце. Маліноўскі! Правядзіце сюды гэтага банкіра. Сюды, у ваш кабінет, пан наглядчык. Я ж сказаў, сюды. Ёсць. Мне здаецца, мы з вамі раней уже недзе сустракаліся. Магчыма. На адным з тых прыёмаў, што ладзіў былы міністр Пірацкі? Дакладна, на прыёме ў міністра. А ведаеце, што ўдумаў Крамер паўгады таму? Запатрабаваў, каб яго пасадзілі ў адзіночную камеру. Вырашыў, што тут курорт, Сопат. Шыбуй адсюль, банкір паршывы, твоё месца на парашы. Будзеш там, жэрці. Боўдзіла нікчэмна. Смачна есці. Дзякуй. Крамер, на выхад. Напэўна, гэты сукін сын пайшоў у спа. Мой муж высока вас цэніць. Ён нават нешта казаў пра пасаду ў міністэрстве юстыцыі. Я самы адданы слуга нашай на нованароджанай бацькаўшчыны, пані. Маліноўскі! Зняволены Крамер тут. Вы жадаеце, каб вас пакінулі сам-насам? Не, калі ласка, лепей застаньцеся. Калі вы побач, я адчуваю сябе ў бяспецы. Вы здагадаліся, чаму я тут? Выбачайце, але нешта не магу вас успомніць. Я так і думала. Вы вінны нам грошы, якія вы атрымалі ад мяне і майго мужа, Францішка Жвірскага, у траўні 30-го. Вы з глузду з'ехалі, трасца, які грошы? Вядзі сябе прыстойна, Крамер, інакш заначуеш у карцары. Я бачу яе ўпершыню ў жыцці, яна аферыстка, не Крамер.
Аферыстка? Пан наглядчик, мяне зноў хочуць падставіць. Якія грошы? Якое нахабства. Вось гэта дапаможа ўзнавіць вашу памяць. Пан начальнік, Слухаю. А рукі ўгору, лысы дуралей. я была са сваім сабачкам ці без яго? С собачкам ці без яго? Тревога! Варта! Отчиняй вороты, инакше застрелю тебе, остолоп! Варта! Стреляйте! Отчиняй вороты! Зачиняй вороты! Есть, пан наглядчик! Стреляйте, холера! Залазь внутрь! Не стреляйте, там пан наглядчик! Святый Боже, не стреляйте, там пан наглядчик! Это ён! Нумар БЕ 10511! Ловите его, ловите! Это ён! Нумар БЕ 10511! Ловите его, ловите! Браво! Якія эпічныя ўцёкі! Падпілоўваць краты мінулы век. Пан наглядчык не пазнаў твой голас, прыняў цябе за жвірскага. У Польшчы ніхто не будзе правяраць начальніка і дасканала аглядаць жанчыну. Вітаю. Азнаёмцеся з баранессай. Яна моя сястра. Крамер. А гэта мой швагер. Здаровы мужик і выдатны кіроўца. Вы плацілі ім мядовы месяц у Швейцарыі. Не разумею, чаму ты сядзеў у турме 3 гады, калі мог збегчы раней. У гэтым не было сэнсу. Чаму? Тады б за мной лётала паліцыя, як цяпер за табой. Смешна, вельмі смешна. Вось пашпарты і квіткі на цягнік. Заўтра ў гэты час ужо будзеце ў Вене. А вечарам у Цюрыхе. Вось грошы. Хутчэй, цягнік адпраўляецца праз 30 хвілін. Я не поеду. У сэнсе не паедзеце. Што за лухта? Сёння не поеду. У мяне тут яшчэ засталіся справы. Звар'яцеў, праз гадзіну паліцыя будзе на ўсіх вакзалах. Я так доўга чакаў, што яшчэ дзень ці два не маюць значэння. Тады мы паехалі. Мы сваю справу зрабілі. Паліцыя супакоіцца, мы зробім тое, што мусім зрабіць. Што? Квінта. Які яшчэ квінта? Ёсць толькі адзін квінта. У такім выпадку я здымаю сябе адказнасць. Я ўжо дапамог табе ўцячы. Ты схаваеш мяне, зробіш мне дакументы. І давай без істэрык. Урэшце рэшт, хто ўсё фінансуе? У гэтага крамера пан камісар дах паехаў. Мы знайшлі яго на дарозе за Варшавай. Раней вар'яты лічылі сябе Наполеонамі. А гэты боўдзіла сцвярджае, што ён наглядчык турмы. Паслухайце, што ён пляце. Камісар Пшыгода, нарэшце, калі ласка, растлумачце гэтым ідыётам, хто я такі. Гэта пан Твардзіевіч, наглядчык турмы строгага рэжыму ў Сікаве. Дык вы таксама прымалі ўдзел ва ўцёках? Годзе ўжо, ну дык што, вы ўжо славілі крамера. Я ведаю нумар яго машыны. Мы ловім злачынцаў, а вы дазваляеце ім збегчы. З-за вас мы спынілі пагоню, гэта ім на руку.
Хвилиночку. Не ворушиться. Руки вгору. Вы арештованные. Капрал, кайданки. Стоп! Що ви робите, каб вас лихоманка? Я нічого не розумію, що за лухта? Знайшов час для гульняв. Крамер на волі. У чим справа, каб вас черці дралі? Што выстрелил у голову наш кримінальний консультант? Вы ведаеце, колькі каштуе 1 метр стужкі? Прабачце, вы сапсавалі вельмі доўгую сцэну. Кожная хвіліна стужкі – гэта сотні злотых, пан Мокс. Вельмі выбачаюся, пан Януш, гэта больш не паўторыцца, абяцаю. Прашу ўсіх прабачэння. Я спазняюся ў тэатр. Так, маеце рацыю, вяртаемся на заходныя пазіцыі з дымачнай групай «Масоўка». Паўтараем, камеры гатовыя? Паехалі! Можа, вам не варта сёння ісці на працу, шэф? Можа, ён ужо шукае вас? Дядя, калі мы пойдзем паліваць агуркі? Ну, як пажадаеце, ўсё адно я паеду ў горад загароднінай. І даведаюся, што там чуваць. Вода яшчэ цёплая. Хенрик, цябе да тэлефона. Квінта, гэта датчанін. У мяне прадчуванне, што ў нас ізноў праблемы. Крамеру не да нас, ён у бягах. Я, відаць, зраблю тое, што даўно павінен быў зрабіць. Паеду ў адпачынак, і табе раю зрабіць тое ж самае. Я 2 гады ўжо адпачываю. Занадта доўга. Бывай. Чулі апошнія навіны? Гэта не значыць, што можна заходзіць сюды, не пагрукаўшы ў дзверы. Прабачце, я думаю, трэба сказаць пра гэта Квінта. Думаеш, ён не ўмее чытаць? Так ці інакш, гэта не нагода псаваць стужку і перарываць здымкі фільма, які я аплачваю. Вось як вам ужо далажылі. А я думаю, што навучыў цябе розуму смаркач. Тут зусім іншая сітуацыя. Што задумаў гэты крамер? Можа, трэба яго прыхлопнуць? Пардон? Не ведаю, што зробіць крамер, але цябе я штрафую за фільм, які ты сапсаваў. Не варта змешваць службовыя справы з прыватнымі. Нічога не рабіць? Кіно – наш асноўны прыярытэт, а крамер не мыш, пад падлогу не ўцячэ. Яшчэ не заіржавеў. Што здарылася? Чаму ты мне ніколі нічога не кажаш? Таму што кахаю цябе. Прабачце, шэф мне не сказаў. Od szefa nie mogę się dowiedzieć. Мы павышаем кошты на фасолю. Не. А на бабы? У вас баліць зуб? Калі вы яго бачылі ў апошні раз? Чаму вы пытаеце мяне? Бо вы ягоны сакратар. Былы сакратар. І нават не маеце ўяўлення, дзе ён можа хавацца? Нічога не ведаю, можа ён з'ехаў за мяжу. Вы б так і зрабілі на ягоным месцы? У мяне на гэта няма прычын, я сумленны грамадзянін.
Калі вы думаеце, што ён хаваецца тут, можаце праверыць. Не трэба, іншым разам. Паслухайце, калі Крамер выйдзе з вамі на сувязь, я спадзяюся, што вы, як сумленны грамадзянін, паведаміце нам пра гэта. Праўда ж? Без сумневу. Дзякуй. І да сустрэчы. Дзякуй. Але фальшывы пашпарт каштуе больш, чым сапраўдны. Можна падумаць, ты плаціш за яго. Пан прэзідэнт, уся паліцыя стаіць на вушах. Гэта кепскае месца, каб хавацца. Я адсюль не з'еду, пакуль не ўбачу ў газетах некралог Квінта, пан Штыц. Ніколі не займаўся бруднымі справамі, я сумленны жулік. За сваёй дурной помсты можаце нам усё сапсаваць. Паўтараю, я адсюль не з'еду, пакуль Квінта жывы. Ніякіх чэкаў больш выпісваць не буду. Добра, будзе табе твой Квінта, а потым мы паедзем у Швейцарыю. Мы? Ты дадаў новы пункт у наш кантракт, партнёры, я таксама. Карыстайся маім становішчам, нягоднік. Я цябе з турмы выцягнуў. Каб не я, ты дагэтуль жраў бы там баланду. Я цяпер на волі, таму перастань мне тыкаць. Слухаюся, пан. Сардэчна запрашаем, пан. Дзякуй. Дзве гарэлкі. Шукаю хлопца для небяспечнай працы. Праца па пакрыццю дахаў? Ага, падчас навальніцы. Ёсць з каго выбіраць, нядаўна была амністыя. Вунь сядзіце адзін. Эй, дай прыкурыць. Не куру. Можна? Калі асцярожна. Ёсць магчымасць падзарабіць грошай. Каго прыбраць? Гіблая справа, безнадзейная. Так ці не? Ты рассыпаў соль у пятніцу. Гэта дрэнная прыкмета. А я не маю забабонаў. Увага, шаноўнае спадарства! Увага! Вы мусіце ісці ва-банк, каб вам пашанцавала. Удача з рызыкай сябруе, жыццё мне так сказала. З фартунай, каб пасябраваць, вы мусіце жыццём сваім ва-банк гуляць. Не стой на месцы, калі рашыў перамагаць. Фартуне нашай пане трэба дагаджаць.
Uwaga, proszę państwa, uwaga! Jeszcze znów! Хто ж любить тих, хто не готов ризикувати? Bank z fortuną, tak to zwykle bywa. Ідзі ва банк, з удачыка пасябраваць. Na szwank. Не стой на месцы, калі рашыў перамагаць. Сарваць джекпот магчыма, калі ва банк гуляць. Інакш не будзеш месцы першае займаць. Фартуне нашай пані трэба дагаджаць. A my lubimy się narażać. Fu, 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 fi, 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 fi. Sze, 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 sze. Ta, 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 ti, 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 ti. Du, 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 di, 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 di. Тут ёсць чорны ход? Так, дзе? Збоку ворот. Добраноч. А, вы яшчэ тут? Я ўсё пазачыняў. Дзякуй, пан Хенрык. Да пабачэння. Палохаўся? Сядай. Што чуваць пра Крамера? Ён хоча цябе забіць. Яго сакратар наняў забойцу на імя Тэдліш. Знаю такога, псіх няшчасны. Гэты Ставінскі павінен ведаць, дзе цяпер Крамер. Мы маглі б нацкаваць на іх паліцыю. Якое ж ты яшчэ дзіця горкае. Так цікава, што яны задумалі, каб іх пранцы з'елі. Усё проста, трэба праслухаць тэлефон Ставінскага. Ты думаеш, гэта так проста? Вядома, спатрэбіцца пара правадкоў. Заўтра зраблю. Навошта гэта ўсё? Не будзеш Крамер помсціць бясконца. Будзе, ён баран па знаку задыяка. Не адчэпіцца. Ты можаш нікуды не высоўвацца, хаця б тыдзень. Добра, тыдзень магу перачакаць. І гэты квазімода тут. Вы завар'яцелі, дэгенераты. Пан прэзідэнт заняты. Сраў я на гэта з Эйфелевай вежы. Ваша глупства нас угробіць. Пачакайце. Адвяньце ўжо. Як вы пасмелі ўвайсці, не пагрукаўшы? Як вам не сорамна? Прабачце, пан прэзідэнт. Крамер, сукін сын, зноў за краты захацеў афэлак. Што такое? Твой сакратар, ідыёта кусок, наняў галаварэза, каб прыбраць Квінта. Калі я гэта ведаю, то Квінта ведае пагатоў. Пан Штыц, забі зяпу. А гэты паўдурак недалёкі ідзе ў кабак за Квінта і губляе яго след.
Цяпер Квінта схаваецца так, што мы яго ніколі больш не знойдзем. Ён кажа праўду? У пэўным сэнсе так, пан прэзідэнт. За тваёй дурной помсты мы губляем час і вельмі рызыкуем. Niepotrzebnie ryzykujemy. А ты бавіш час са шлёндрамі. Я плачу, і я вырашаю, што нам рабіць. Так, але гэта і мая справа таксама. Я не хачу, каб сюды налецела паліцыя з усёй краіны. Miasta. Ды яшчэ гэты ёлупень прыводзіць другога ёлупня сюды. A tutaj. За вамі маглі сачыць. І што цяпер? Жадаеце адпомсціць? Добра. Але нічога не рабіце, не параіўшыся са мной. Усё, што я хачу, гэта прачытаць некралог Квінта. Асабіста я думаю, што смерць занадта лёгкае пакаранне для яго. Па-сапраўднаму балючая помста, калі ахвяра пакутуе і нічога не можа зрабіць. Смерць – гэта ўжо балюча. У мяне ёсць ідэя, як выманіць Квінта з нары. Паглядзіце на гэта. О, гэта тая шалахвостка, якую гэтыя падонкі падсунулі мне як прынаду. Так, яна зараз здымаецца ў кіно. О, я буду кіназоркай? А то, гэта вокладка абышлася мне ў 1000 злотых. Вашыя грошы хутка акупяцца. На тваім месцы, Наталія, я б даў 1000 злотых, каб гэтай вокладкі не было. Чаму? Такое прыгожае фота. Увесь горад убачыць яго. Не хачу, каб Крамер з'явіўся ў маім кабінеце. Можа, Крамер яе не пазнае, гэта было так даўно. 2 гады таму, а цяпер ён на волі. Яго яшчэ не злавілі? Не, і таму ты павінна адсюль з'ехаць. Я не магу. У мяне заўтра важная сцэна ў фільме. У цябе сёння ўвечары важны цягнік да Львова. Няўжо ўсё так небяспечна? Крамер памятае, што праз цябе ён апынуўся за кратамі. Хіба недастаткова, што я яе целаахоўнік? А што, калі недастаткова? Прозвішча? Беднарскі. Bednarski, nie. Не, наступны. Франак Вуйко. Не, далей. Ян Кавальскі. Каб мяне чэрці парвалі, вось гэта твар. Паланскі, каму сказаў не фехтаваць? Ваш? Не. Наш? Так. Добра, праходзьце. Dalej, szybciej przechodzimy. Вы, Барбара? Не. Твардовскі, давай. Хутчэй, панове, шпарчэй. Bombano, państwo, Жанчыны налева, мужчыны направа. Пані налева, паны направа. Спадарыні налева, спадары направа. na lewo Barbara. A na prawo, na prawo. Уваходзьце. Пан датчанін, калі не памыляюся. А вы хто? Чакайце, калі у вас занадта малая стаўка, я яе падвышу. Прывітанне ад Крамера. Шеф, вы ў сябе стралялі. Што за лухту ты вярзеш? Выклікай лекара. Вы мусілі даведацца, дзе Квінта, і толькі пасля гэтага страляць у датчаніна. Пан Ставінскі, вы нанялі халтуршчыка. У гэтага бандыта рукі з дупы растуць. Скажыце яму, калі б ён яго прыкончыў, мы б не даведаліся, дзе Квінта. А што цяпер ведаем? Супакойся, усё ідзе па плане. Што, трэба ўсё скончыць на гэтым тыдні. Сёння серада, да суботы ўсё скончым. А як жа, ты нават не ведаеш, дзе яго шукаць. І не куры тут, няма чым дыхаць. Увогуле не цяміш у псіхалогіі. Датчанін сябар Квінта, праўда? Так. Адданы сябар Квінта сядзіць цяпер ля койкі датчаніна ў лякарні. Я скончыў. Табе не варта было сюды прыходзіць. Мяне маглі падстрэліць для прынады.
У морге мне сказали, что ты тут. У морг? Без тебе? Ніколі. Я павінен быць на тваім месцы, выбачай. Шкада, што не магу табе больш дапамагчы. А прыладу для праслухоўвання зрабіў? Якраз збіраўся ўзяць у рукі адвёртку, а ён у мяне стрэліў. Не паспеў. Можа, я спраўлюся з гэтым, шэф? Раскажыце, што рабіць? У цябе ёсць свае справы. Можа, твой брат зробіць? Ну-та. Не, без шансаў. Ён ажаніўся, яму няма калі. Прабачце, але пацыенту трэба адпачываць. Табе што-небудзь трэба? Цыгара. Папраўляйцеся, шэф. Дык дзе твой брат Нута? Ён не дапаможа, адышоў ад спраў. Даўно яго не бачыў. Я ўсё зраблю, пан Квінта. Дзе ён жыве? Галунка 14, кватэра Б. Завітаем да яго заўтра ў 10. Выбачайце. Паклапаціся пра датчаніна. Дядя, чому ти так довго? Мы даўно чакаем. Рукі ўгору, гэта рабаванне. Траса, што з табой здарылася? Алкаш ты няшчасны, што за халера? Што ты з сабою нарабіў? Што адбываецца?
Пришел пресс с моей хаты, ты мне больше не брат. Nie, to Я сказав Квінта, що ти спец по прослуховуванню. Нам треба прослухати телефон Ставінського. Прослухать на халеру. Прослухать на халеру. Квинта у бяде, у датчанина стреляли, а ты в запої, скотина. Тебе плевать, синюга проклятый. Откуль у тебе гроші? Линди б'ю, з гора п'ю. Де моя жонка? Чому я накинула мяне? Чому я накинула мяне? Ну-та, усё забрала, лыжки, ножницы, відельцы, нагавіцы, дзе яны? А гэта яшчэ хто? Прошу прабачэння. Прошу прабачэння. Выбачайце за гэты верхал. Жанчына з дому, Domem? а дома Дому не ла? верхал. Вавёрачка моя кинула мяне. Забрала маленькага Луі і ўцякла з консулам у Нямецчыну. Вось яго фота, паглядзіце. Які яшчэ консул, падонак? Ты страціў яе, бо паводзіў сябе як дурань. А я думаў выпіць за сустрэчу. Неспадзяваначка. Шкада. Бывай, ну-та. Пан Генрык, пачакайце, калі ласка. І не сорамна табе. З гэтага моманту на мяне можаш не разлічваць. Бывай. Усё прапала, гамон. Мой брат слабак. Калі не можам праслухаць, застаецца толькі чакаць. Не варта было ісці за мной, магчыма, за вамі сачылі. Ужо не, і гэта мяне непакоіць. Хвіліначку, пісталет. Пісталет. Хвілінку. А, гэта ты, дурань. Добрай раніцы. Прашу прабачэння за тое, што учора быў не ў форме. Клянуся, такое больш не паўторыцца. Паспрабую падключыцца да лініі Ставінскага. Як ты гэта зробіш? To jest... Проста як двойчы два. Вось звычайны тэлефон. Я яго крыху ўдасканаліў. Каб цябе пранцы. Знаёмы піджак. Chwila. Ty, przecież to jest... Ён з нашай касцюмернай. Вярну яго ў наступным месяцы. Я ж на вас працую. У гараж, пан. Так, калі ласка, сюды, ў гараж. No, to razem, chłopie. Прабачце, пан, вы да мяне? Я з тэлефоннай станцыі, правяраем тэлефоны. У нас аварыя. Гэта нейкая памылка. З маім тэлефонам усё добра. Усё роўна трэба праверыць. Пачакайце. Халера. Маеце рацыю, не працуе, заходзьце. Прашу. У наш час без сувязі, як без рук. Чалавек без тэлефона, як чаравік без падэшвы. Прабачце. Panowie, Эй, што вы робіце? Асцярожней. ostrożnie. Хутка буду. Na swoje.
Цюрих на лінії, пан президент. Цюрих? Ja? Так, гэта Варшава. Калі ласка. Так, слухаю. Дзень добры, мы чакаем вас. Вітаю, спадар Одермат. Крамер. Ён у Ставінскага. Вось дзе хаваецца вырадак паганы. А можа выклікаць паліцыю? Шалапут ты, нічога не разумееш. Nie rozumiesz. Спадзяюся, вы зможаце добра адпачыць. Я ўсё аформіў. Мне вельмі прыемна, што вы наш кліент. Ja, auf Да Wiedersehen, сустрэчы ў Цюрыху. Zürich. Даю вам баранесу. Цябе. Вітаю, баранеса. Пасля таго, як пройдзеце нямецкую мяжу, будзеце ехаць па шашы да павароту на Булах. Перад уездам у Булах на лясной паляне вас будзе чакаць чалавек. Яго клічуць Штрайх. Будзеце ехаць за яго машынай. Праз 2 гадзіны будзеце ў У Цюрыхе. сэнсе, гэта ж больш за 600 Вас кіламетраў. будзе чакаць самалёт. Самалёт? Ты неверагодная. Наступны званок, як звычайна. У нядзелю, а 10:00. Поспехаў вам. Да сустрэчы. Do zobaczenia. Да сустрэчы ў Цюрыху. Zurich. Самая багатая краіна ў свеце. Чуеш яе пах, Крамер? Чаму самалёт? Ненавіджу самалёты. Чаму не можам ехаць на машыне? 20-е стагоддзе на двары. Які сэнс паўдня трэсціся па нямецкіх дарогах? Заўтра пакончым з Квінта. Толькі апошні вар'ят сядзе ў машыну, якая лётае. Разумею вас, але з іншага боку, чым хутчэй, тым лепш. Навошта ім самалёт? І чаму менавіта ў Швейцарыю? Можа, у Крамера грошы ў мясцовым банке? Pieniądze aktywa? Вядома. Калі я быў у доме Ставінскага, U Stawickiego to... яму ў гараж прывезлі нейкі сейф. Сейф? Na co oni... Што яны задумалі? Чаму ён адразу ж не ўцёк? Ім трэба звесці рахункі. З кім? Са мною. На здароўе. Дзякуй. Датчанін, толькі ты можаш дапамагчы. Я не магу, Квінта, я занадта слабы. Ты ж ведаеш, я не прыкідваюся. Я не магу. А што наконт тваіх сувязей у войску? Усё скончана. Пасля таго, як мы згубілі танк на здымачнай пляцоўцы, яны мне цяпер нават падраную шкарпэтку не дадуць. Слухай, датчанін, калі я зноў захачу каму-небудзь адпомсціць, na kimkolwiek. паслай мяне да чорта. Masz to. Абяцаю. Szczęść Boże. Квінта, Квінта. Quinto. Тут буцікветнік, тут газончык, дрэвы высокія, прыгожы відончык. Czyli Паспееце ўсё зрабіць. Будзе ўсё, як пажадаеце. Часу кот наплакаў, каб я спруцянеў. Цішыня. Хто з вас хоча зняцца ў фільме? Я так і думала. Гэтыя спадары завіталі да нас, каб выбраць некаторых з вас. Уваходзьце. Вунь тая дзяўчынка. Ева, І тая, што ў акулярах. Маргося, І вунь тая з коскамі. Гануся, Jeszcze І гэта. Крыся, Krysia i może І, магчыма, jeszcze... вось гэта. Юстыся. Krysia. Пашанцавала вам сёння з матэматыкай. Дзякуй вам вялікі. Яны вернуцца праз 2 гадзіны. Да пабачэння. Widzenia. Да пабачэння. Вось і паперы. Толькі давайце хуценька. Усе здымаюцца ў 3 розных фільмах, каб іх трасца ў вас 7 хвілін. Супакойцеся, давайце іх сюды. Столькі ўсяго падпісаць трэба. Пайду да датчаніна ў лякарню, вазьму іх з сабой. Не менавіта. Няма датчаніна і патрэбных дакументаў няма. 7 хвілін для 3 розных фільмаў, хай яны гараць гарам. Што за фраер такі? Не бяры да галавы. Трэба забраць Юстысю са школы ў 4. Можаш прагуляцца, толькі не згубіся нідзе, халера. Куды я дзенуся? Szybciej, panowie, mówię szybciej, no.
Szybciej mówię. Давайте, панове, хутенько. У вас тільки 7 хвилин. Сердечно вітаю. Пан Замяховський. Это я. Кінке. Я. Лагіняк. Присутнічає. Зельберштайн. Зіберман. Пробачте. Źle zapisano. Panowie, Панове, справа вельмі важная і добра аплочваецца. dobrze zarobić. У нас 5 хвілін. Сядайце, калі ласка. Дзе Юстыся? Nauczycielka Настаўніца powiedziała, сказала, што да іх прыходзілі з кінастудыі. że wybrali Забралі 5 dziewczynę. дзяўчат, 4 вярнуліся, а адна не Nie вярнулася. wróciła. Гэта Квінта. Калі хочаш вярнуць Юстысю, прыходзь на Акацавую вуліцу 16 праз 2 гадзіны. Так, я зразумеў. 1. Добра, я буду. Хто гэта быў? Юстыся знайшлася. Ну вось, я ж вам казаў. Боже мой, дзе яна? Яна ў бяспецы. Я паеду за ёю. Не, я паеду. Што здарылася? Можа, пазваніць у паліцыю? Юстыся будзе дома праз 2 гадзіны, калі мы не будзем званіць у паліцыю. Скажы мне праўду, Хенрык, калі ласка, я ўсё зразумею. Мы пачакаем на вуліцы. Ёсць адзін тып, які ўцёк з турмы, і ён хоча звесці рахункі са мной. Але ён зрабіў памылку, калі ўцягнуў у гэта маленькую дзяўчынку, і ён будзе за гэта пакараны. Чаму ты заўсёды бярэш правасуддзе ў свае рукі? Цябе зноў пасадзяць. Я не хачу гэтага. Я не змагу без цябе. Я больш ніколі не сяду ў турму. Я табе гэта абяцаю. Што б ні здарылася, не хвалюйся. Я як кот, прызямляюся на ўсе 4 лапы. Калі дзяўчынка будзе ў машыне, пасігналь і адразу ж вязі яе дадому. Што б ні здарылася, не дайце крамеру ўцячы. Я рады, што ты зноў з намі, датчанін.
А што, калі забі зяпу? А вы пунктуальныя. Мяне завуць Штыц. Рады нашаму знаёмству, пан Квінта. Шкада, што пры такіх абставінах. Які шыкоўны кій. Магу я зірнуць? Дзе дзяўчынка? Геніяльна зроблена. Усё будзе так, як паабяцалі па тэлефоне. Ніякага падвоху. Я ўпэўнены, што такі бізнес, як выкраданні, чакае вялікая будучыня. Але мы ў Польшчы яшчэ значна адстаем. Даўно не бачыліся, Квінта. Дзе яна? Супакойся. Ты ведаеш, я заўсёды трымаю сваё слова. Ты здолеў пасадзіць мяне за краты. І я спадзяюся, што мой удар у адказ не расчаруе цябе. Дзяўчынка ўнутры. Не варта было рабіць гэта, Крамер. Я 2 гады чакаў гэтага моманту. А рукі ўжо не тыя. А паветра ўсё менш і менш. Такія пальцы, сапраўдны скарб. Колькі, пан Ставінскі? 4,27. Слабавата. Чому тебе так довго не було, дядя? Спадзяюся, дзяўчынка можа ісці. Вядома, гуляем сумлена да самага канца. Перад домам стаіць машына, цябе адвязуць да мамы. А ты поедешь, дядя? Паеду крыху пазней. Скажы маме, каб не чакала дзядзю на вячэру. Куды? Дарма ты ўцёк з турмы, Крамер. І дарма страляў майго сябра, датчаніна. Але выкрадаць дзіця – гэта зусім недаравальна. Але я не помслівы. Я табе дарую, калі ты вернешся ў турму добраахвотна. З глузду з'ехаў, вар'ят. Паляці, абы што. Гэта ты вернешся ў турму, Квінта. У Сікаве ёсць вольная камера. Буду табе перадачкі дасылаць. Заслона. Браво, пан Штыц. Шыкоўна. Ідэальная пастка. Это праўда. Мяркую, гэта лепш, чым смерць. О так. Знакамітага Квінта злавілі на месцы злачынства. Поўная дыскрэдытацыя. А цяпер пан Ставінскі, як добрасумленны грамадзянін, патэлефануе ў паліцыю і заявіць, што на яго віле адбыўся крадзеж са ўзломам і што ён злавіў злодзея. Да яшчэ якога злодзея? Я, на жаль, не змагу гэта пабачыць. У мяне ёсць справы. Да сустрэчы ў Швейцарыі. Што? Мне пачулася? Ды не, ён блефуе. Вуха ад селядца. Нават мы не ведаем, як падняць гэтыя краты. Праўда, пан Штыц? Праўда. А ён на гэтым сабаку з'еў. Хадзем.
Старееш, Квінта, потрапіў у пастку, як дзіця малое. У такіх справах пачуцці толькі замінаюць. Мэта заўсёды апраўдвае сродкі. Я заўсёды табою захапляўся. Я заб'ю цябе, Квінта. Ну што, хіба я не казаў? Заўтра субота. Назірайце за ім, пакуль не прыедзе паліцыя. Дзякуй за ўсё, пан Ставінскі. Я пра ўсё паклапачуся, пан прэзідэнт. Будзем на сувязі. Поспехаў вам. Бывай. Патэлефануем, як будзем на месцы. Паліцыя, слухаю. Камісара Пшыгоду, калі ласка. Тыдзень пачаўся паскудна, але заканчваецца цудоўна. Нешта мне не верыцца, што гэта праўда. Квінта даўно кінуў гэтым займацца. Арбатага толькі магіла паправіць. Усё, мы з вамі ў разліку. Машыну верніце ў аўторак. Звяртайцеся, калі што.
Пожар! Горим! Вы выкликали полицию? Так, я. Поглядите, что тут робится. Бачу, але тут толькі пожарная команда дапаможа. Я уже выкликаў іх, каб тебе пранцы. Моя новая вилла. Иисус Христос. У вас не будзе агеньчыка? Вам огню мало, холера! З вас 127 злотых. Усё згарэла. Дом, машина, грошы. Дзякуй. Боже ўсемагутны. Што я нарабіў? Які ж я ёлупень? Я спадзяюся, ваша маёмасць была застрахаваная. Так. Хитрая пастка. Ваше вынаходніцтва. Гэта той злодзей? Што гэта там блішчыць? Медальон. ХК 1885. Генры Квінта. Палічыў за лепшае памерці, чым сесці ў турму. Страціў розум на старасці гадоў. Тут процьма паліцыянтаў у цывільным. Яны могуць злавіць нас. Эх, прыйшоў канец эпохі. Ты толькі не плач, бо барада адклеіцца. Што? Поехали. Уже 8 дзён прайшло і што? Я зрабіў усё магчымае. Крамер як скрозь зямлю праваліўся. Цяжка знайсці чалавека ў горадзе-мільённіку. Вельмі цяжка. А яшчэ цяжэй быць наглядчыкам турмы. І як вы далей плануеце працаваць у папраўчай установе? Вязень уцякае з турмы пасярод бела дня і выстаўляе вас на смех. Прашу заўважыць, пан міністр, яна выдавала сябе за вашу жонку. Я стараўся. Я нават ледзь не памёр, намагаючыся іх спыніць. Ага, стараўся, ледзь не надарваўся. Так стараліся злавіць Крамера, што злавілі вас. Не ведаю, ці хопіць вашых намаганняў, каб вярнуць сабе сваё месца. Клянуся, мы яго знойдзем. Памежнікі аб'явілі ў вышук. Нават мыш не праскочыць. Вось што вы думаеце. Але вы можете зараз расслабіцца. Вы пойдзеце ў отпуск. Пан міністр, дайце мне, калі ласка, апошні шанец. Турма — гэта ўсё, што ў мяне ёсць. Ці маглі б вы зірнуць адным вокам? Я зрабіў макет. Хачу прадставіць вам некаторыя паляпшэнні, якія дапамогуць пазбегнуць падобных здарэнняў у будучыні. Возьмем, напрыклад, турму Алькатрас. Вязням там увогуле забаронена размаўляць. Поўная цішыня. А што, калі ў нашай турме зрабіць люк-пастку? Ваш адзіны шанец знайсці Крамера. І пасадзіць яго за краты ў турме Сікава. І выкіньце са сваёй галавы гэту лухту пра Алькатрас. Знайдзіце яго.
До мяжы 73 кіламетры. Едуць за намі? Бачу, прапусці іх. Спыніліся. Вось гады, гэта ваша віна. Што, пахаванняў ніколі не бачылі? Напэўна, пераследуюць нас яшчэ з могілак. Паліцыя? А ты думаеш, у Квінта не было сяброў? Звар'яцеў, кінь пісталет. Сціхні ты, рабі сваю справу. Газу. Объезд. Давай направо. Анна, Жалезны цвік. Адкуль ён тут? Каб цябе ліхаманка, хутчэй, бяры запаску. І давай дапамагай, трэба іх дагнаць, дагнаць, дагнаць. Дзякуй Богу, ўжо адкрыта. Гарэлачкі, калі ласка. Сёння за кошт установы. Я не супраць. А што здарылася? Памінкі па Квінта. Вы яго ведалі? Безумоўна, ён сядзеў у маёй турме. Дык кажаце, ён памёр? О, якія людзі! Мае даўнія сябры! Starzy znajomi. Польскі памежны кантроль, вашы пашпарты, калі ласка. Спадар Штыц? Гэта я. Спадар Голдфінгер? Так. Пачакайце, тут няма пячаткі. А, не, падалося. Усё ў парадку. Халера, вы ж ужо нас праверылі. Чаму вы такі рэзкі? У яго баліць вока. А вы кагосьці шукаеце? Тут мы задаем пытанні. Куды едзеце? У Швейцарыю. А хіба праз Чэхаславакію не бліжэй? У нас ёсць справы ў Нямецчыне. Вязеце што-небудзь забароненае? Не, нічога. Нікога тут не хаваеце. Вы што, жартуеце? Добра, можаце ехаць. У добры шлях. Дзякуй. Куды едзеце? У Цюрых. Мэта вашага візіту? Бізнес. Вязеце што-небудзь забароненае? Не, нічога. Спадар Голдфінгер. Вы жыд? Я? Хіба я падобны? Ага, Голдфінгер. Вы не жыд. Жыды павінны заплаціць за пераход мяжы. Што за лухта? Мой бацька немец. Служыў пад камандаваннем фельдмаршала Людендорфа. Чулі пра яго? Вы можаце вярнуцца ў Нямецчыну і паслужыць фюреру і айчыне. Я не цікаўлюся палітыкай. Але палітыка цікавіцца вамі. Вылазьце з машыны. Што гэта?
Пісталет, хіба не бачыце? А у вас ёсць дазвол на зброю? Відаць, забыў дома. Значыць, кантрабанда. Што вы, якая кантрабанда? Ён мне не патрэбен. Забірайце сабе, калі ласка. Спадар Голдфінгер, не ўсё так проста. Парадак ёсць парадак. Парадак ёсць парадак. Можа, мы як-нибудь дамовімся з вами? Як-нибудь дамовімся? Вы што задумалі, падлюкі? Падкупіць нямецкага салдата на службе? Не. Ну добра. Сардэчна вітаем вас у тысячагадовым рэйху. Давай, едзь хутчэй. Пісталет, я ж казаў табе выкінуць яго. Ледзь выкруціліся. Хопіць раскідвацца маімі грашыма, ты замнога яму даў. Радуйся, што здолелі ўцячы. Твае грошы ці мае не мае значэння. Павярні направа. Я паварочваю. Глядзі, вось ён. І ён паляціць? Табе што, 5 гадоў, гэта швейцарскі самалёт. Спадар Штрайх, вітаю вас. Я Крамер, добрый вечар. Одну хвілінку, калі ласка. Штыц, давай хутчэй, што ты корпайся там? Одну хвілінку. Прашу ў кабіну. Wir müssen vor dem Gewitter los. Da, schauen Sie nach unten. Мюнхен, праз 1 гадзіну будзем у Цюрыху. Што ён сказаў? Мы над Мюнхенам. Праз гадзіну будзем у Цюрыху. А потым Крамер дастаў такі малюсенькі срэбны пісталет. Ведаеце, дамскі пісталецікі наставіў на мяне. А вартаўнікі не хацелі ў мяне страляць. Я ім крычу: страляйце па ўсім, забіце мяне, забіце яе. І птушка ўпырхнула, а пан Жвірскі разарваў мой план. І ён нават не муж пані Жвірскай. Ёсць шанец зрабіць добрую справу. Можа яшчэ, пан наглядчык? Дзякуй. Ihre Koffer. Дзякуй. Праз 200 метраў дом спадара Удэрмата. Kommen Sie zum Landhaus von Herrn Odermatt. Да пабачэння. Пачакайце. Noch 3. З вас яшчэ 3000 франкаў. Ён яму не заплаціў, зараза. Ён даў толькі аванс. 1000. У мяне толькі даляры. Дайце яму. Не мае значэння, мы ў Швейцарыі. Абмяняю ў банку. Роўна 3. Да пабачэння. Альпы, якое паветра. Нарэшце дыхаю паветрам свабоды. Зорнае неба над галавою, банкі ўсе перада мною. Зорнае неба над галавою, банкі ўсе перада мною. А вось і ключ. Ён што, не баіцца рабаўнікоў? Вы забылі, што мы ў Швейцарыі, Крамер? Так, натуральна.
Густаву Крамеру. Сардэчна вітаю вас у Цюрыху. Я не магу сустрэць вас асабіста, бо павінен прысутнічаць на важнай канферэнцыі ў Жэневе. Калі ласка, адчувайце сябе як дома, пані Żwirская далучыцца да вас заўтра. Po was jutro. Moje gratulacje Winszuję was. za szczęśliwą akcję. Одермат. Значыць, баранесса будзе тут толькі заўтра. Балантайнс. Лепшы віскі ў свеце. Хоць я і змарнаваў на ўсё да халеры грошай, ты малайчына, штыц. Дзякуй. А я ў Швейцарыі надоўга не застануся. У сэнсе. Моя мара, Америка. Браво. С твоими мозгами ты можешь там такие справы проворачивать. Пераплюнешь мясцовых аматараў піцы. Зови мяне Густаў. Я Эдик. Эдик, скажи, адкуль ты даведаўся, што мяне ёсць рахунак у швейцарскім банку? А я і не ведаў. Я блефаваў. Блефаваў? Ага. А калі б яго не было? Сказаць табе шчыра? Так. Ты б дагэтуль гніў у турме. Эдик, Эдик. Ты кто? Ты кто? Дед Пихто. Уставай, Эдик. Ты чуеш? Гэта ён, каб яго ліха. Я прыйшоў пакараць цябе, Крамер. Ты вернешся ў турму, а калі яшчэ хоць раз падымеш руку на маіх блізкіх, я прыйду зноў і заб'ю цябе. Што табе трэба? Грошы? На, забірай. Вось табе даляры, золата, забірай усё. Падпішы чэкі, Крамер. Колькі? Усе. У сэнсе. Не, не аддам, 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 не аддам. Пан наглядчык, трэба паспаць. Люлі-люлі, баю-баю. Калі хочаш жыць у шчасці, трэба красці, красці, красці.
Мама родная, знаёмы твар. Мне гэта сніцца. Святы Францішак, які кашмар. Ты цяпер мой назаўсёды. Прыбяры свае глоблі. Адкуль ты ўзяўся, лысы боўдзіла? Добрай раніцы. Бачу, вы ўжо прачнуліся. Забярыце яго, а то гэты лысы людажэр з'есць мяне жыўцом. Адчапіся ад мяне. Пан Пшыгода. Камісар Пшыгода. Вось, глядзіце. Што за халера? Не маеце ніякага права арыштоўваць мяне за мяжой. Не бачу ніякіх перашкод. Вітаю! Добрай раніцы! Гутен так! Стойце! Цюрых! Цюрых! Дзе Цюрых? Дзе Цюрых? Дзе Цюрых? Цюрых! Цюрых! До Варшавы 33 километры. Не. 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 Не, гэта немагчыма. Пашпарты 1000, мытнікам 2000. Самолёт і машына 2000. Усяго 5000 даляраў. А дзе Швейцарыя? З'ездзілі на лецішча за 35 000 злотых. Не, гэта немагчыма. Хто гэта зрабіў? Хто? 2000 яшчэ адна. Усяго 5000 даляраў. А дзе Швейцарыя? Дзе? Хто гэта зрабіў? Хто гэта зрабіў? Гениально сыграли. Мы так рогатали, что ледь животы не надорвали. Показал им Познань замест Мюнхена и полетел назад у Варшаву. Апошні раз у жыцці граў немца, каб іх чэрці цёплым півам паілі. Я пагадзіўся на гэта толькі дзеля пана рэжысёра. Адзем. Хіба я табе не казаў? Кіно – сапраўднае мастацтва. Дзякуй за дапамогу у затрыманні небяспечнага злачынцы. Няма за што, камісар. 2 мужыкі ў адным ложку. Я павінен быў выклікаць паліцыю. Вядома, вялікі вам дзякуй. Да пабачэння. Да пабачэння. Ты згніеш у маёй турме. Мне пляваць, у мяне свята. Квінта ўжо больш няма. У цябе будзе адзіночная камера з відам на возера. А па нядзелях карцер. Стой! Поехали! Не страшно? И мне так само. Ад Крамера. За гэта заплацяць? Добрый день. Добрый день. Дякуй.
Одну хвилинку, калі ласка. Шоколад? Для Юстисі? Юстися і її маці приїдуть завтра. Самі купять. Що будеш робити з грошима? Може, віддам їх удові Тедліжа? Але ж у Тедліжа нема удови. А для кого шоколадні цукерки? Отправим їх у Польщу. Але кому? Крамер, вам посылка из Швейцарии. Квинта, мерзотник паскудный, я тебе покажу. Переклатая ручка, культурный каток. Uwaga, proszę Państwa, uwaga! Teraz! Już! O szczęście trzeba grać, wabank z fortuną, tak to zwykle bywa. Kto nie naraża nigdy się na szwank, ten głównej stawki nie wygrywa. Wabank, o szczęście trzeba z życiem grać, bo ono kpi z ostrożnych graczy. Fortunę trzeba dużą stawką brać, z tą panią nie da się inaczej. Uwaga, proszę Państwa, uwaga! Jeszcze znów! Zagrajmy jeszcze raz, wabank z fortuną, tak to zwykle bywa. Kto nie naraża nigdy się na szwank, ten głównej stawki nie wygrywa. Wabank, zagrajmy po raz drugi, bo historia lubi się powtarzać. Fortuna lubi, gdy podwajać ją, a my